Ён нарадзіўся і зрабілася болей на адну зорку ў сузор'і славутых імёнаў беларушчыны. Владимир Караткевич прыйшоў, каб сцвердзіць жывучасць і трываласць духу беларускага, усеаб'емнасць крывіцкага розуму. Ён быў дойлідам, які ўзводзіў светлых мах, цвярды мур для беларускай душы, выгнанай з дому свайго чужынцамі. Ён быў майстрам цяжкай і няўдзячнай справы. Лучыў ланцуг часін парваных, шчырэў адзін за ўсіх. Ён быў майстрам і чаляднікам у сябе ж самога, бо памагатых не меў. Небяспечнай была справа, якой аддаваў гады свае беларускі геній. Ён быў аратым, які араў дзірван без памяцця, знявагі, крыўды і абразы. Ён быў сейбітам, які сеяў зерне любові да ўсяго роднага, наскага, крывіцкага. Ён сеяў зерне думкі, а такое зерне дае рунь надзеі. Всевышнім пасланы быў нам Владимир, сын Семёнаў, каб не забываліся, што мы беларусы, што мы народ, варты ўвагі сусветнага людства. Гісторыю твораць асобы. Владимир Караткевич тварыў нашу гісторыю. Ён зрабіў свой вольны пераказ аповесці стараветчыны. І пераказ гэты самы дакладны, бо пераказаны сэрцам, закаханым у беларускасць, сэрцам аднаго з найлюбімейшых сыноў Беларусі.
зямны даступны ў штодзённым бытаванні. Владимир Караткевич быў недаступным. Падчас размоў сваіх з вечнасцю, калі адкрываліся яму вяршыні горныя ісціны і сэнсу. Ён падставіў сваё інтэлігенцкае плячо пад непамерную ножку, якую неслі Кастусь Каліноўскі, Янка Купала. І нёс. І не гнуўся. Ён нёс свой крыж. Ён нёс крыж і за нас. Будем любить Беларусь и быть ее отданными, як Владимир Караткевич, каб вернулась. Светло у души наши, каб темра от нас отвернулась. На развітанне нястомны працаўнік, як трозор'е, як трохзярняцце. Абраніў трохслоўе. Быў. Ёсць. Буду. Гукнём жа услед глыбіннадумцу. Гукнём яму ў вечніну. Быў. Ёсць. Будешь. Будешь. Будешь.
сыр